Мы вітаем вас у эфіры Беларусь-3. У бліжэйшыя хвіліны калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і цікавых фактаў. На календары 27 студзеня і на пачатку праграмы пра адметныя падзеі ў культурным жыцці нашай краіны. У Вялікім тэатры Беларусі сёння пануе чароўная музыка Пятра Чайкоўскага. Там паказваюць легендарны балет «Лебядзінае возера». У гэта немагчыма паверыць, але прэм'ера адзінай прыжыццёвай пастаноўкі кампазітара поспеху не мела. Яна здалася публіцы сумнай і складанай. Толькі праз 18 гадоў ужо ў Санкт-Петербургу ў харэаграфіі Маруса Пеціпа і Льва Іванова пастаноўка скарыла і гледачоў, і крытыкаў. Сёння гледачоў чакае абноўленая пастаноўка мастацкага кіраўніка балета Юрыя Траяна і харэографа-пастаноўшчыка Аляксандры Ціхаміравай. Пра цікавыя загадкавыя месцы нашага вялікага тэатра оперы і балета, якія недаступныя звычайнаму гледачу, пазнаёміліся нашы карэспандэнты. Прапануем і вам зазірнуць у патаемнае жыццё тэатра. Самым чароўным месцам вялікага тэатра Беларусі з'яўляюцца памяшканні, дзе сцэнічны атрыбут жыве па-за шматлікімі спектаклямі. Заслона апушчана, акцёры змываюць грым і ідуць па дамах, а вось дэкарацыі застаюцца і трапляюць у агульныя пакоі для рэквізіту. Спектакли без рэквізіта не могуць быць. Кожная палічка належыць пэўнаму спектаклю або віду рэквізіту. У выпадках, калі рэчы можна выкарыстоўваць у некалькіх пастаноўках. Вот посмотрите, какой удивительный бинокль. Напрыклад, тут да наступнай бітвы на сцэне шаблі, кінжалы і катаны. Вот, ну что вам еще показать? Гэта месца ваз для бахчысарайскага фонтану, а па суседстве дзіўныя рэчы з Макбет, Шчаўкунка, Аіды, Спячай прыгажуні і іншых пастановак. Вот такая труба. Посмотреть, вы можете себе представить, что это такое? О! Задача рэквізітара берагчы і захоўваць рэчы для наступнага выхаду ў свет. Алена Волкава шмат год прысвяціла тэатру оперы і балета. І як ніхто іншы ведае, дзе схавана карона князя Вітаўта, а дзе даспехі Дон Кіхота. Наступная імпрэза прыйдзецца даспадобы аматарам нацыянальнага каларыту. Ансамбль народнай музыкі «Бяседа» сёння зноў сустрэнецца са сваімі прыхільнікамі. Вось ужо чвэрць стагоддзя ансамбль знаёміць слухачоў з лепшымі ўзорамі музычнай спадчыны нашага народа. У рэпертуары песні самых розных жанраў, лірычныя і жартоўныя, прысвечаныя сямейным урачыстасцям і народным абрадам. Канцэртныя праграмы «Бяседы» – гэта своеасаблівы тэатр песні з цікавымі чаргаваннямі жанравых, інструментальных і сольных нумароў, у якіх музыка дапаўняецца шматколернасцю народных касцюмаў. На чарзе інфармацыйнае ўзбагачэнне цікавымі падзеямі, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны. На поўдні Балгарыі праходзіць традыцыйны фестываль «Суваркі». Гэта свята ўрадлівасці і спадчына паганскіх часоў. Да будучай пасяўной пачынаюць рыхтавацца яшчэ ўзімку, адпуджваюць злыя сілы страшнымі касцюмамі і гучным звонаў сотняў медных званочкаў. Пачынаецца фестываль як вечарына з пераапрананнем і аркестрам. Неўзабаве набывае абрысы бразільскага карнавалу, але на балканскі лад. Тры галоўныя колеры касцюмаў – чырвоны – сімвал сонца і агню, белы – вады і святла, зялёны – імітацыя свежых галінак кізіла – сімвала сілы і даўгалецця. Вялізныя драўляныя маскі зробленыя ў выглядзе галоў коз, бараноў і быкоў. Кульмінацыя свята – танцы вакол вогнішча на цэнтральнай плошчы. Гэта сімвал новага жыцця, чакання прыходу вясны. Раней у танцах удзельнічалі маладыя, нежанатыя мужчыны, якія неўзабаве павінны былі пабрацца шлюбам і даць пачатак новаму жыццю. Важнасць гэтага звычаю звязана з пажаданнем урадлівасці і жыццёвай сілы. Цяпер, калі спытаеце, людзі кажуць, што выганяюць злых духаў. Такія маскарадныя рытуалы – частка зімовых святаў. Сурвакі адзначаюць у Балгарыі, так як і ў Македоніі. 2 гады таму ЮНЕСКО прызнала свята нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва. І зноў вернемся ў сталіцу, дзе сёння ўвечары будзе гучаць шыкоўная музыка Брамса і Чайкоўскага ў выкананні салістаў ансамбля мастацтва гармоніі. У праграме канцэрта квінтэт «Сі мінор» для кларнета і струннага квартэта Яганеса Брамса.
які належыць здаліку найбольш дасканалых твораў у творчай спадчыне кампазітара, і секстэт «Успамін пра Фларэнцыю» Пятра Чайкоўскага, прысвечаны дарагому і асабліва памятнаму для кампазітара месцу. На шчырую размову з асобамі, без якіх немагчыма ўявіць сабе сучасную культуру, запрашае камертон. Георгій Марчук за амаль паўстагоддзя літаратурнай творчасці стварыў дзясяткі п'ес, навел, раманаў і казак для дзяцей. Дарэчы, сёлета, менавіта ў першы дзень Новага года, пісьменнік адзначыў свой 70-гадовы юбілей. Пра выпрабаванне лёса, а таксама пра творчыя планы пісьменнік падзеліцца заўтра апоўдні на тэлеканале «Беларусь-3». Там, дзе нарадзіўся, як казала моя баба, там і прыгадзіўся. На музычную камедыю «Хітрыкі ханумы» Аўксенція Цыгарэллі ў пастаноўцы мастацкага кіраўніка тэатра Сергея Кавальчыка сёння запрашае Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Максіма Горкага. Гэта яркі, музычны, маляўнічы спектакль пра сваццю хануму, якая ніколі не сумуе і вызначаецца надзвычайнай прадпрымальнасцю. Усё ў лепшых традыцыях вялікіх касцюміраваных спектакляў. Новыя распрацоўкі ратавальнікаў Беларусі, так называецца чарговы выпуск праграмы «Навукаманія». Раней пра пажар людзі даведваліся дзякуючы паднятым сцягам на каланчы. Зараз жа аб першых прыкметах агню вам паведаміць пажарны апавяшчальнік. Беларускія навукоўцы і даследчыкі раскажуць пра ўсе нюансы праверкі аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў, а таксама пра этапы падрыхтоўкі непасрэдна саміх ратавальнікаў. Глядзіце «Навукаманію» заўтра ў 12:30 на «Беларусь-3». Да, в таких непростых и сложных условиях мы учим наших будущих пожарных овладевать азами пожарного дела. Далей завітаем у горад над Сожам, дзе ў маладзёжным тэатры сёння паказваюць спектакль «Некамедыя» паводле п'есы Владзіміра Рудава. У рэжысёра Юрыя Вута атрымалася камічная і насычаная гумарам гісторыя пра селяніна Дзёму і хітрага жыда. Пры гэтым у камедыі існуе і іншы пласт павучальнай філасофскай прыпавесці пра існаванне звычайнага смяротнага на зямлі, яго пакуты і расчараванне. Звяртаемся ў сталіцу і працягваем агляд цікавых культурных падзей. Кожны тэатр пачынаецца з эксперыменту, але не кожная эксперыментальнасць робіць сваім накірункам. Тэатр «Галава-нага» названы па песні гурта «Аўкцыён». 4 гады працуе ў сферы інтэрактыўнасці, а гэта значыць спрабуе разварушыць публіку і усталяваць з ёй эмацыйны контакт. Самое интересное то, что зрители идут на контакт. И потому что, мне кажется, им интересно, они этого раньше не видели и не пробовали, и им интересно узнать, а что будет дальше. Яны закранаюць сучасныя тэмы праз пастаноўкі Маузера Мюллера, Кашкіна Бахарэвіча, робяць чыткі пра шкло і пластычныя перформансы, Фукусіма, дождж. Але ствараўся тэатр з нуля. Былыя студэнты інстытута журналістыкі, а зараз галоўныя героі, не ведалі асновы акцёрскага майстэрства і рэжысуры. І з самого пачатку я папярэдзіў, што не вельмі мне хочацца займацца класічным тэатрам, а якраз як у тэатразнаўцаў, тэатрального крытыка, у меня ёсць такі вось голад да нейкіх непабачаных экспериментов. Репетиции проходят, конечно же, с разминки. Потом, если это застольный период, то мы разбираем произведения, делаем какие-то этюды. В общем, все зависит от материала, всегда по-разному. Тэатр для трупы перш за ўсё выратаванне ад паўсядзённасці. Апошняя пастаноўка «Галавы-нагі» атрымала на тэатральным куфары 2016 спецыяльны прыз за лепшую эксперыментальную работу. Яго акцёры дапрацоўваюць і зараз. «Мова X» – гэта спектакль-рытуал па вершы Вальжаны Морт, дзе гледачы запрашаюцца нарадзіцца яшчэ раз разам з мовай і дапамагчы ёй пасталець. А тым часам у Гродзенскі абласны драматычны тэатр завіталі зоркі маскоўскай аперэты. Артысты прывезлі ў горад на днёманам спектакль «Прыгажуня кабарэ». У аснову аперэты пакладзена рэальная сустрэча знакамітага венгерскага кампазітара Імрэ Кальмана з расійскай эмігранткай Верай Макінскай, якая адбылася на пачатку мінулага стагоддзя. Гісторыя двух закаханых распавядаецца ў спектаклі пад чароўнай мелодыяй Імрэ Кальмана, пранізаныя нацыянальным каларытам. Безыменная зорка тэатра-студыі кінаакцёра. Менавіта пра яго заўтра пойдзе гаворка ў аўтарскай праграме Наталлі Бібікавай «Тэатр у дэталях». Пра найбольш вядомыя інтэрпрэтацыі аднайменнай п'есы Міхаіла Себасцьяна, а таксама чаму ў пастаноўцы Аляксандра Яфрэмава трагедыя амаль шэкспіраўскага маштабу пераўтварылася ў рамантычную меладраму, глядзіце заўтра ў 13:05 на тэлеканале «Беларусь-3». Я принесу вам воду из колодца! Да, я принесу вам воду из колодца, я принесу вам ее прямо в лейке!
І яшчэ колькі слоў пра значную на гэты раз гістарычную падзею ў тэатральным жыцці. 104 гады таму ў Вільні сіламі беларускага музычна-драматычнага гуртка адбылася першая пастаноўка камедыі Янкі Купалы «Паўлінка». Праз 2 тыдні пастаноўка ішла ўжо ў Пецярбургу. Менавіта тады ўпершыню галоўную ролю ў спектаклі выконвала Паўліна Мядзёлка, каханая паэта, у гонар якой была названа п'еса. Дарэчы, менавіта з «Паўлінкі» распачаў сваю дзейнасць будучы купалаўскі тэатр. І яшчэ пра праграмы нашага тэлеканала, якія не варта абмінаць увагай. З імем Міхаіла Пташука звязана цэлая эпоха ў беларускім кіно. У тое, што маленькі Міша з глухой вёскі Федзюкі стане вялікім чалавекам, спачатку верыла хіба што бабуля Лізавета. Калі ён нарадзіўся, яна ўбачыла ў сне залатога хлопчыка, які ўзлез на неба і абышоў яго ад усходу на захад. Заўтра, да дня нараджэння беларускага кінарэжысёра, народнага артыста БССР Міхаіла Пташука, тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў для прагляду дакументальны фільм «Знак лёсу» у 17 гадзін 15 хвілін. Вот у этого окна я сидел в 8 классе. Далей звернемся да партрэтнай галерэі славутых імяніннікаў. Сёння спаўняецца 82 гады з дня нараджэння майстра оперы Зіновія Бабія, якога ў савецкі час звалі не інакш, як беларускім Арфеем. Цікава, што бліскучы тэнар не меў поўнай музычнай адукацыі. Яго пастаноўка голасу была прыроднай. Родам з Украіны на пачатку кар'еры яму давялося папрацаваць у оперных тэатрах Кіева і Львова, але ж у выніку лёс прывёў яго ў Мінскі. Талент і майстэрскае валоданне голасам дазволілі Зіновію Бабію стварыць шэраг цудоўных вобразаў на сцэне. Далей у калейдаскопе тэма літаратуры 185 гадоў таму з'явіўся на свет англійскі матэматык, логік і філосаф Чарльз Доджсон, якога чытачы па ўсім свеце ведаюць як пісьменніка-казачніка Льюіса Кэрола. Вяршыняй яго творчасці сталі казкі «Аліса ў краіне цудаў», «Аліса ў залюстроўі» і гумарыстычная паэма «Паляванне на снарка», у якіх пісьменнік з дзіўнай іроніяй адлюстраваў англійскае грамадства свайго часу, а таксама шаблоннае мысленне сучаснікаў. Сёння прымае віншаванне 69-м днём нараджэння майстра балета Міхаіл Барышнікаў. Гастраляваў па ўсім свеце з ленінградскім вялікім тэатрам, пакуль у 1974 годзе не вырашыў застацца ў Канадзе і выступаць у трупе легендарнага балета Джорджа Баланчына. Працаваў як харэограф і выконваў мноства вядучых партый у балетах, як класічных, так і сучасных. І яшчэ колькі слоў пра культурныя імпрэзы нашай краіны. Зусім хутка ў сталічным доме карцін стартуе праект, у якім можа прыняць удзел кожны творца. Што гэта за праект і ў чым яго унікальнасць, зараз даведаемся ад яго арганізатараў. Ольга, здравствуйте. Совсем скоро в галерее состоится уникальный проект, в котором сможет принять участие каждый. «Я Мане, я Шишкин, я Малевич». Название говорит само за себя. В чем уникальность этого проекта? Ну, на мой взгляд, уникальность этого проекта в том, что никто не производит отбор работ для выставки. Единственными критериями для попадания в экспозицию является то, чтобы работа проходила во входные двери, и принести ее в срок с 29 по 31 января, рабочее время галереи, то есть с 12 до 9 часов вечера. Проект на самом деле для Беларуси уникальный. А есть ли подобные аналоги в мире? Проект, который мы готовим сейчас, он вдохновлен выставкой под названием «36 часов», организованной в 1978 году в Вашингтоне куратором Уолтером Хоббсом. Идея заключалась в том, что любой желающий может принести на выставку свою работу. И критериями отбора было, опять же, успеть в 36 часов вложиться, и также, чтобы работа проходила во входные двери. И все-таки какой-то отбор работ предполагается? Мы не ставим никаких критериев отбора изначально. То есть каждый, кто мыслит себя художником и готов на обозрение публики представить свое лучшее, а я надеюсь, что буду действительно приносить то, что от души хотели бы показать. Скажите, а не боитесь ли того, что работ будет столько, что не хватит выставочного пространства? Площадей у нас достаточно много, и я полагаю, что мы найдем для всех место. А все ли техники могут быть представлены? Это может быть любая форма выражения, абсолютная свобода творчества. Я думаю, что проект привлечет многих авторов, и все-таки дополнительный стимул будет какой-то? Мы собираемся организовать зрительское голосование. И размышляем о том, чтобы победителю предложить устроить персональную выставку. Если каждый желающий может принести свою работу, в том числе и я, но меня может отпугнуть то, что я не готова создать персональную выставку.
Может быть, по результатам выставки вы уже будете готовы сотворить и на персональную выставку, но это не является обязательным. Неволить мы не станем. Ольга, спасибо вам большое и до встречи на новых проектах. Продолжайте такие же креативные идеи. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале Беларусь 3.